Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Мы на Еўрарадыё, студыі працую Марыя Вайтовіч. Сёння у нас вельмі важны эфір пра тое, як у 2025 годзе працавала дзяржаўная прапаганда Беларусі. Гаворым пра даследаванне беларускага цэнтра стратэгічных камунікацый, дзе былі прааналізаваныя матэрыялы дзяржаўных СМІ і праўладных тэлеграм-каналаў. Ад вучэнню «Захад 2025» да славянскага базару, ад прапановы прыёму замежных рабочых на працу ў Беларусь да памятных дат і розных рэзанансных кейсаў. У нашай студыі доктарка навук, гендерная даследчыца і медыаэкспертка Ірына Сідорская. Вітаю вас. Добрый день, рада быць у вас. І я вас заклікаю ўсіх быць актыўнымі, пакідайце каментары, свае пытанні пад гэтым стрымам, подписывайтеся на наш YouTube-канал, канешне, калі для вас гэта бяспечна. Мы пачынаем, і вось я трошки ўжо праанансавала наш сённяшні эфір, нашу размову. А што б дадалі вы, якія былі асноўныя кейсы, якія вы аналізавалі, моманты, што было цікава, і трошки давайте вось пакуль закранем, просто праанансуем, каб прыцягнуць яшчэ больш гледачоў да нашага эфіру, і як вы над гэтым працавалі, а далей будзем ужо больш падрабязна ўсё разглядаць. Ну, я заўсёды як медыаэкспертка стараюся сачыць за тым, што робіць беларуская прапаганда, але тут было мне як даследчыцы вельмі цікава і карысна, бо мы працавалі шчыльна менавіта над перыядам вясна-лета гэтага года, і у нас было 5 галоўных інфападзей, якія мы і аналізавалі. Гэта быў дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь 3 ліпеня. Гэта быў славянскі базар, які таксама праводзіўся летам. Потым гэта былі два, напэўна, такіх нечаканых для беларускай прапаганды кейсаў. Гэта знікненне спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай і анансаванне прыезду пакістанскіх працаўнікоў у Беларусі. Ну і, зразумела, гэта быў кейс па вучэннях «Захад 2025». У нас было галоўнай мэтай, напэўна, не столькі паглядзець метады і прыёмы прапаганды, бо яны больш-менш аднолькавыя заўсёды. Нам было цікава паглядзець, якія гісторыі стварае прапаганда вакол гэтых падзей, на што яна звяртае ўвагу, як яна развівае там словы Александра Лукашенка і як усё гэта працуе вось на галоўную мэту дзяржаўнай прапаганды, гэта легітымізацыя улады Лукашэнкі. Дзякую. Спадарня Ірына, вось скажыце, калі ласка, якія галоўныя наратывы усплылі вось з гэтага агульнага аналізу, ці можна сцісла назваць 3-4 базавыя лозунгі, там, напрыклад, так, якія паўтараюцца ў розных выпадках? Два дакладна паўтараюцца ва ўсіх. Першы гэта пра тое, як добра працуе беларуская ўлада, беларуская дзяржава пад кіраўніцтвам Александра Лукашэнкі. То есть вось што б мы не ўзялі, якую інфармацыйную нагоду, заўсёды прапаганда паказвае, як добра працуе беларуская дзяржава. А беларуская дзяржава без Александра Лукашэнкі у прапагандысцкіх наратывах не існуе наогул. Таму вось тое, што дзяржава, гэта роўна Александр Лукашенко. Таму які гэта разумны лідар, які гэта, самы лепшы лідар на свеце, і як бы без него там нічога не было б Беларусі. А другі, напэўна, гэта які дрэнны захад. Які дрэнны вось гэты калектыўны захад, перш за ўсё еўрапейскія краіны, у тым таксама Злучаныя Штаты Амерыкі, але перш за ўсё еўрапейскія краіны. І тут можна гаварыць і асобна пра Польшчу як галоўнага ворага, і пра балтыйскія краіны, і пра Германію. Вось таксама, можа, я потым так раскажу больш падрабязна. Але галоўнае, вось які дрэнны калектыўны захад, які хоча напасці на Беларусь, які хоча разарваць Беларусь на кавалкі, а вось Беларусь такая мірная, там дружалюбная, спакойная краіна і гэтак далей, а вось захад яе атакуе. Ну і таксама, які вось, напрыклад, на кейсе славянскага базара, які захад зараз дэградуючы, як там няма ніякай культуры, мастацтва і гэтак далей, а вось Беларусь гэта на гэтым фоне, гэта краіна,
частина сапраўдных традыцыйных каштоўнасцей. Вось гэтыя два тэзісы заўсёды праходзяць. І яшчэ, я думаю, гэта, канешне, тэзіс пра тое, што жыццё спакойнае, добрае жыццё ў Беларусі можа быць толькі ў звязку з Расіяй. Вось гэта таксама вельмі так яскрава праходзіць, што таму, што варожы захад хоча атакаваць Беларусь, але вось у нас ёсць, значыць, наш самы лепшы сябр, і нават не самы лепшы сябр, а вось калі былі адзіны. Нават было, што адзін народ. На жаль, нават, што вось мы, гэта аднолькавая культура, аднолькавыя традыцыі, аднолькавая мова, там і наогул адзін народ да такога таксама даходзіла. Але вось менавіта тое, што толькі у саюзе з Расіяй мы можам вось рэалізаваць свае планы, сваё мірнае жыццё і гэтак далей. Я магу запытацца, каб усе зразумелі таксама, так? Патлумачце, калі ласка, навошта ўвогуле праводзіць такія даследаванні, што яны нам паказваюць і чаму яны нас вушаць? Напэўна, як даследчыца, мне гэта заўсёды цікава, і гэта паказвае, якую карціну свету стварае прапаганда. Яна ж яе стварае ўжо, вось 6-й год, можна сказаць. І вось яна на самой справе, гэта ж не нейкі ізаляваныя, там, разрозненыя моманты. Не, яна стварае альтэрнатыўную карціну свету. І кожная інфармацыйная нагода – гэта як бы цаглінка, якая уваходзіць у гэтую карціну свету. І так, на 6-й год гэта ўжо такое даволі пабудаванае зданне, даволі такі пабудаваны сусвет, у якім такая вельмі выразная чорна-белая карцінка, што мы добрыя, Расія добрая, яшчэ там ёсць некаторыя народы, краіны таксама добрыя, але з захаду мы, значыць, гэта мы асаджаныя крэпасці, вакол нас ворагі, у нас, значыць, сапраўдныя традыцыйныя каштоўнасці, у нас усё добра, а вакол, значыць, гэты упадак, разлажэнне і гэтак далей. І вось і тое, што з аднаго боку гэта паказвае, якая знешняя палітыка Беларусі, а з іншага боку гэта ж паказвае людзям, чаму кантроль, чаму рэпрэсіі, чаму ўсё гэта вось павінна быць менавіта такая ўнутраная палітыка, бо паглядзіце, мы ж асуджаныя ворагамі, і таму, канешне, мы павінны згуртавацца вакол нашага лідара, роўных з Александром Лукашенко нікога няма, і тое, што гаворыць Лукашенко, гэта ісціна ў апошняй інстанцыі, гэта трэба рабіць. І вось сама вось гэта ідэя, што вось мы добрыя, а вакол нас усе такія дрэнныя, на жаль, гэта вельмі, вельмі дрэнная ідэя, таму што мы можам паглядзець на Расію, напрыклад, там было тое ж самае, што вось гэта можам паўтарыць і гэтак далей, вось гэта місія расійскага народу і гэтак далей. І да чаго гэта прыводзіць? Таму, канешне, гэта небяспечна, і я разумею сваю місію як даследчыцы, даследаваць гэта і гаварыць пра гэта ў голас. Дзякую вам, што вы гэта робіце. І апошняе пытанне з гэтага боку, напэўна, вы аналізуеце шмат інфармацыі, шмат дзяржаўнай гэтай прапаганды, чытаеце, я не ведаю, мала ўжо людзей, якія здольныя гэта ўвогуле выцерпець. Малако за шкоднасць, безумоўна, трэба даваць. Гэта дакладна, так. Ці прасочваецца праз гэтую дзяржаўную прапаганду нешта адэкватна? Ці звяртаеце вы ўвагу на тое, што сярод гэтага вось чарноты гэтай, так, з'яўляюцца нейкія тэксты, ці ў тэксце з'яўляецца нейкая журналістыка сапраўдная, дзе журналіст піша праўду? Ці ўсё так дрэнна? Ці ўсё ж такі нехта застаўся, хто ціхенька праз гэту прапаганду спрабуе нешта даносіць людзям? Я вось зараз думаю, а калі я скажу гэта ў голас, так можа як бы гэта нашкодзіць тым, хто гэтаму стараецца рабіць. Я б звярнула бы ўвагу... Мы не будзем называць прозвішча і выданне. Ёсць такое выданне ў Беларусі, між іншым цэнтральнае выданне, не там нейкае лакальнае, якое канструюе карціну свету, у якой няма
вось гэтай татальнай варожасці, няма такога татальнага супрацьпастаўлення паміж Беларусію там і іншымі краінамі, дзе робіцца акцэнт на добрае, на самой справе, на больш-менш прадуктыўную, нармальную працу, якую робяць беларусы. Але мне здаецца, што гэта вось нейкая такая паказальная выспа ў моры гэтай прапаганды, якая таксама не магу назваць яе сапраўднай журналістыкай, якая адпавядае прафесійным стандартам. Не, наогул, вось на ваше пытанне, я б сказала бы, што амаль уся беларуская журналістыка, беларуская медыа, гэта ў большай ступені прапаганда. Гэта не стварэнне матэрыялаў менавіта ў згодзе з прафесійнымі стандартамі, і гэта прымяненне спецыяльных прыёмаў маніпуляцыі, якія якраз і ствараюць гэту прапагандысцкую карціну свету. Мне б хацелася, каб не было такой татальнай прапаганды, але, на жаль, я магу канстатаваць, што гэта амаль татальная прапаганда. Дзякуй вялікі. Вось таму мы сёння і гаворым пра гэтую прапаганду, пра тыя механізмы, якімі яна карыстаецца пры падачы нейкай інфармацыі, і таму гэта вельмі важна, пра што я адразу сёння заявіла і сказала. Давайте перайдзем непасрэдна да гісторыі, да кейсу, якія вы разглядалі. Я прапаную пачаць з вучэння ў захад 2025. Можам мы гэта зрабіць? Давайте. Вы ведаеце, вось для мяне быў гэты самы нецікавы кейс. Ён быў максімальна просты. У мяне стваралася ўражанне, вось калі тыя 4 кейсы, асабліва вось кейс па Дню незалежнасці і па славянскаму базару, яны былі досыць цікавыя. Там было шмат вось нейкіх новых падтэмаў, нейкіх новых пытанняў, якія яны падымалі. То вось гэтыя вучэнні, я яшчэ раз вярну ўвагу, што мы рабілі менавіта да 1 верасня, а вучэнні былі 12-16 верасня. Таму мы глядзелі, як прапаганда рыхтуе грамадскае меркаванне да самой падзеі, а саму падзею мы ўжо, я, напрыклад, не разглядала, але гэта быў такі кейс, дзе здавалася, вось калі хтосьці з прапагандыстаў зробіць крок улева, крок управа, то будзе расстрэл. І вось яны паўтаралі адно і тое ж. То есть спачатку выступаў Лукашенко, потым выступалі, напрыклад, людзі ў пагонах, альбо звязаныя менавіта з бяспекай Беларусі, і яны паўтаралі слова ў слова у тое, што гаварыў Лукашенко, а потым ужо дзяржаўныя прапагандысты, але таксама, вось гэта было тое ж самае, вось з пункту гледжання даследчага, гэта быў на самой справе самы нецікавы кейс. Там была галоўная ідэя пра тое, што гэтыя вучэнні носяць сугуба такі абарончы характар, што Беларусь не збіраецца ні на кога нападаць, што, Беларусь усё робіць, каб, знайсці зразуменне са сваімі суседзямі і наогул з заходнімі краінамі, але заходнія краіны гэтага не хочуць, яны пастаянна, ствараюць гэту напружанасць у рэгіёне, і Беларусь вымушана на гэта рэагаваць, а так вось мы вельмі міралюбівыя, і нам, ніякая вайна не патрэбна. У кантэксце вайсковых наратываў вы адзначаеце такі ядзерны і гіпергукавы акцэнт як фактар стрымлівання. Якую мэту мае такая рыторыка, перад кім яна ўвогуле паказальная, так і якія эфекты на ўнутраную аўдыторыю яна можа зрабіць? Так, на самой справе неад'емная частка вось гэтага наратыва, гэтай гісторыі пра падрыхтоўку да вучэнняў было тое, што ў Беларусі ёсць менавіта гэтая зброя, і гэта менавіта гарантыя таго, што на Беларусь не нападуць. Вось мне здаецца, што тут прапаганда адыгрывае вось тую працу, якую яна робіць з самага пачатку, калі Лукашенко заявіў, што ў Беларусі будзе ядравая зброя. Бо зразумела, гэта такі вельмі такі крок, які змяняе ўсю карціну свету, якая была да гэтага, бо Беларусь была без'ядзернай краінай, і з іншага боку мы ж добра ведаем траўму Чарнобыля.
Чарнобыля. Нават як бы мірны атам, ён вось можа мець такі негатыўны ўплыў, і чарнобыльская траўма, ну, адна з такіх галоўных траўм, які, ну, я нават не магу сказаць, перажыла Беларусь, бо перажыла гэта, калі яна адпрацавала гэтую траўму, а гэтая траўма не адпрацована, канешне. І вось каб зрабіць так, каб людзі згадзіліся, альбо так не выступалі вельмі гучна супраць гэтага, ну вось прапаганда ўжо некалькі год, вось гэты тэзіс пра тое, што калі ў нас будзе ядзерная зброя, на нас ніхто не нападзе, гэта адна з галоўных функцый. І вось тут якраз выходзіць гэтая Расія, што ўсё дзякуючы Расіі, што вось калі б не было ў нас такога добрага брата, то нічога б у нас бы, ну, нас бы ўжо бы разарвалі на кавалкі, а вось дзякуючы таму, што Расія нас падтрымлівае і з гэтай зброі, ну вось таму на нас і не нападаюць. Ясно, будем тады я хочу хотя бы потрошечки, так, вось, каб мы сёння абазначылі вось гэтыя кейсы, так, разгледзелі гэтыя кейсы. Я разумею, што часу не так шмат, тады мы тое, што было, як вы кажаце, не моцна цікава, але я думаю, што ўсё ж таки гэта ўсё цікава. Да, а можна я тут яшчэ, я так разумею, што мы перайдём зараз уже да іншага кейса. Вы хочаце яшчэ дадаць нешта? Давайте. Што было, што для мяне было вось вельмі такім паказальным у гэтым кейсе. Адзінае, у чым як бы прапаганда давала версіі у адрозненні ад Александра Лукашэнкі, гэта хто перш за ўсё нагнятае сітуацыю ў рэгіёне. І былі розныя версіі. Ну, зразумела, першая галоўная версія гэта пра Польшчу. Гэта наогул галоўны вораг Беларусі у карціне свету прапаганды, і гэта тэма амаль заўсёды ёсць. Ну, вось першая версія была, што гэта Польша. Другая версія была, што гэта балтыйскія краіны, Літва, Латвія, перш за ўсё, гэта яны. А трэцяя версія, вось што менавіта хацела сказаць, мы заўважылі, што сталі прапагандысты гаварыць пра новага старога ворага, гэта значыць Германію. Гэта ж наогул год 80-годдзя перамогі у, значит, над фашысцкай Германіі, і вось усе гэтыя наратывы, што паглядзіце, сколькі дрэннага зрабіла Германія Беларусі у перыяд другой сусветнай вайны, і гэта ж таксама не перапрацавана, не адрэфлексавана, нічога не зроблена. І тут пачынаецца вось такая аналогія. А вось зараз Германія таксама падымае галаву. Вось таксама і Германія, а ў Германіі ж на самой справе даволі такая дакладная пазіцыя наконт, напрыклад, вайны Расіі ва Ўкраіне, і наогул, ну, такая вызначаная пазіцыя па шматлікіх пытаннях, не тая, якая была раней, што было, напэўна, больш як бы прывабна сённяшняй Беларусі. І вось ідэя пра тое, што вось Германія падымае галаву, і што гэта, магчыма, новы стары вораг, вось яна таксама было вельмі так выразна. І мне здаецца, тут трэба працаваць над гэтым, бо, ну, вось ствараецца вось такім вельмі, мне здаецца, небяспечны прэцэдэнт. А вы аналізавалі толькі матэрыялы ці і рэакцыю на іх? Не, ну, мы вы чытаеце каментары, напрыклад, як беларусы рэагуюць на гэта ўсё? Гэта мы робім, але ўсё ж такі тут вось я, як даследчыца, я, напэўна, буду настойваць на том, у чым я упэўнена. Мы упэўнены у тым, што мы вывучалі менавіта матэрыялы медыа, і вось якія сэнсы, якія наратывы гэтыя медыа канструююць. А вось ужо як на гэта аўдыторыя рэагуе, усё ж такі гэта тэма, ну, як бы спецыяльнага, спецыялізаванага даследавання. Я разумею, што зараз мы толькі прыблізна можам ведаць, вось як вы гаворыце, там, аналізуючы каментары, аналізуючы там нейкія падзеі і гэтак далей, але я б тут гаварыла бы пра тое, што з аднаго боку, безумоўна, беларуская прапаганда не вельмі эфектыўная. Не вельмі эфектыўная, там з расійскай прапагандай яе, ну, нельга параўнаць. Да, яны там упэўнены, што на іх напалі. У Расію, яны сапраўды упэўнены ў гэтым. Ну, там зусім іншыя рэсурсы ў гэтай прапаганды, і кадры, і там і іншая сітуацыя, але з іншага боку я не хачу сказаць, што прапаганда не ўздзейнічае.
канешне яна ўздзейнічае. І вось пра тое, што я і гавару 6-й год, вось пра тое, што беларуская дзяржава добрая, Лукашенко добры, вакол нас варожы захад, ён хоча, значыць, там нас разарваць на кавалкі, ну гэта, канешне, ўздзейнічае так ці інакш, безумоўна. Ясно, дзякуй. Давайте перейдем до наступного кейса. 150 тысяч пакистанскіх рабочых прыедуць у Беларусі, будуць займаць нашыя працоўныя месцы. Я памятаю, як гэтая навіна толькі з'явілася, і колькі пра гэта пісалі усе. І прапаганда, і незалежныя медыа, так? Вось гэта была тэма нумар 1. Чаму яна так узбударажыла людзей, не ведаю, чаму яна была такой, у прынцыпе, цікавай, і што вы заўважылі ў гэтым кейсе? Вот тут так, на самой справе зусім іншы кейс, калі да вучэнняў прапаганда рыхтавалася, і гэта было зразумела, то тут гэта тое, што падкінула само жыццё. Яны, як бы, я думаю, што нават і тое, што ініцыятарам, як заўсёды, быў Александр Лукашенко, які сказаў, што мы над гэтым працуем, і я думаю, што ўжо нават можа прапаганда і таксама пашкадавала, што Лукашенко гэта сказаў, але спачатку вось ён гэта сказаў, пачалася рэакцыя, буквально некалькі дзён прапаганда маўчала, а потым яна пачала вельмі актыўна гэту тэму адпрацоўваць, і там таксама вельмі такія цікавыя моманты. Ну, па-першае, што Лукашенко падаваў гэтую тэму менавіта для тэкстыльнай прамысловасці Беларусі. Што вось прыедуць менавіта працаўнікі, якія будуць працаваць у тэкстыльнай прамысловасці, і там было, ну, як бы, з аднаго боку такая лакальная сфера, а з іншага боку, ну, як бы была канкрэтыка, што вось, ну, вось такі канкрэтны эканамічны праект. Але калі беларусы пачалі, як бы, ну, так моцна рэагаваць, прапаганда акцэнты змясціла. Перш за ўсё, зразумела, сталі вінаватыя самі людзі. І прапаганда гэта вельмі так дакладна падкрэслівала. А чаму вінаватыя? Таму, што не хочуць працаваць за дваіх і за траіх. Вось менавіта гэтыя фармуліроўкі. Ну, я наогул думаю, а чаму нармальны чалавек павінен працаваць за дваіх альбо за траіх? Ну, мы, наадварот, зараз гаворым пра нейкі баланс паміж працай і жыццём, і што жыццё не складаецца толькі з працы. Ну, і вось што беларусы вінаватыя ў тым, што дрэнна працуюць, што вось не працуюць за дваіх і за траіх, ну і ў тым вінаватыя, што мала нараджаюць, што, значыць, насельніцтва старэе, няма вось гэтай ужо працоўнай сілы і гэтак далей. Тое, што на самой справе гэта сістэмныя праблемы дзяржавы, што гэта дзяржава вядзе такую эканамічную палітыку, што там няма кадраў, што тое, што такі крызіс у Беларусі, што столькі людзей з'ехала, і людзі з'язджаюць, ну, таму, што не могуць жыць у гэтай краіне, гэта ім небяспечна, непрыемна, няма ніякіх перспектыў і гэтак далей. Вось пра гэта нічога не гаворыцца, а гаворыцца пра тое, што дрэнныя беларусы, што вось не нараджаюць столькі, сколькі патрэбна, і не хочуць працаваць за дваіх і за траіх. Я правильно разумею, што такім чынам прапаганда, так і рэжым спрабуе выклікаць у беларусаў, па-першае, пачуццё нейкай віны, і па-другое, паколькі людзі, у прынцыпе, яны не хочуць працаваць сапраўды за дваіх, за траіх, яны гэта разумеюць. Вось, калі распавядаюць пра тое, хто з'ехаў, яшчэ і сутыкнуць тых, хто застаўся, і тых, хто з'ехаў, так? Дакладна, вельмі добра, што вы гэтае падмецілі. На самой справе ж прапаганда, вось я сказала, яна легітымізуе ўладу, а з іншага боку, у яе задача парушыць салідарнасць, давер паміж беларусамі. Вось, напрыклад, паказаць, якая дрэнная пазіцыя, якія дрэнныя тыя, хто з'ехалі. Вось, значыць, гэта яны вінаватыя, што вось, значыць, зараз прыедуць пакістанскія працаўнікі. Так, гэта безумоўна ёсць. І вось, як я сказала, галоўная ідэя пра тое, што гэта вінаватыя беларусы, і вось, значыць, калі, ну, вы не хочаце, пачынаеце, значыць, нараджаць альбо працаваць за траіх. Але ў мяне ёсць такое адчуванне, што неяк тэма пра гучала, яна была вельмі гучная, яна просто выбівалася праз усё, і ўсё сціхла. А там было што? Чаго давяло гэта ўсё? Да, а там было што? Глядзіце, там было пра тое, што, канешне, гэтую тэму з пункту гледжання прапаганды гэтую тэму распальвае менавіта апазіцыя, менавіта збеглая. Да ладно? Безумоўна, што гэта значыць, вось гэта...
гэта робяць менавіта людзі, якія за межамі Беларусі, і вось, значыць, гэта яны ва ўсім вінаваты, і працуюць яны перш за ўсё пра недасведчаную моладзь, што вось паглядзіце, там моладзь, асабліва дзяўчыны, знімаюць там нейкія тиктокі, дзе апасаюцца, што вось прыедуць, значыць, гэтыя пакістанскія працаўнікі, і вось як бы дзве галоўных вінаватых групы, што гэта вось збеглыя, і гэта моладзь, у якой няма вось сацыяльнага досведу, якая там не разбіраецца і гэтак далей. Гэта было з аднаго боку, а з іншага боку было ж таксама сказана, што ў нас дыктатура, таму у нас кожны, як бы, мы кожнага бачым, што мы там праверым кожнага гэтага працаўніка, мігранта, што прыедуць толькі самыя надзейныя, самыя добрыя людзі. Калі штосьці не так, таксама сілавыя ведомствы ўсё бачаць, яны вельмі хутка з імі разбяруцца, а таксама яны хутка разбяруцца з тымі, хто сее паніку ў інтэрнэце, з тымі беларусамі, якія, вось, значыць, выказваюць сваю як бы незадаволенне прынятым без аніякай, як бы дыскусіі, без аніякіх як бы падстав гэтае рашэнне. Таму, канешне, запугалі людзей, гэта зразумела. Вось мы ўвесь час, кажам, запужалі, так, вось людзей гэтай тэмы, паколькі вы не толькі медыаэкспертка, так, і гендерная даследчыца, і ўвогуле гэта ўся сітуацыя, наколькі ўсё ж такі мы працягваем быць такімі неталерантнымі, напэўна. Я не кажу агулам, я кажу, што ўвогуле ёсць такая нотка. Для мяне гэта таксама нагода была вось пра гэта паразважаць. Я б сказала бы так, на самой справе, напэўна, працягваем быць неталерантнымі, але таму, што ў нас нет досведа для гэтай талерантнасці. І я маю на ўвазе менавіта зараз Беларусь на кантыненце. Вось мы гаворым Беларусь у цэнтры Еўропы, але зараз Беларусь гэта хутчэй выспа у цэнтры Еўропы. Талерантнасць гэта навык, які мы трэніруем, калі мы кожны дзень сустракаемся з іншымі людзьмі. Немагчыма быць талерантным, калі ты жывеш сярод такіх, як ты сам, а ты як бы лічыш сябе талерантным. Вось талерантнасць, яна сапраўдная як бы праяўляецца, фарміруецца, калі ты на самой справе камунікуеш з усім іншымі людзьмі. І вось для цябе гэта выпрабаванне, гэта нейкі выклік, але ты штосьці там, штосьці табе не падабаецца, але потым ты гэта перагледжваеш, потым ты на сябе па-іншаму глядзіш, і вось думаеш, што можа тое, што для цябе вельмі прывычна, для кагосьці таксама можа як бы зусім па-іншаму. Таму я б сказала бы, што безумоўна беларусам унутры Беларусі бракуе талерантнасці, але бракуе таму, што зараз Беларусь і ўспрымаецца як вось гэтая выспа, як гэтая крэпасць, а большасць людзей з іншых краін, як нейкія патэнцыйныя ворагі Беларусі. Як тады можна гэтую талерантнасць як бы развіваць, калі табе кожны дзень з дзяржаўных медыя гавораць, што мы вось асаджаная крэпасць. І яшчэ нас вельмі доўга вучылі ненавідзець, і гэта адбывалася нават не толькі ў Беларусі, а гэта адбываецца яшчэ з савецкіх часоў, так, што вось гэта нехта іншы, як нас таксама закрывалі, як была гэтая сцяна, і пасля гэтыя фестывалі моладзі студэнтаў былі так, і як гэта было па-новаму, усе пабачылі, там усё ж па-іншаму, так, не так, як распавядалі. І наконт гэтай нянавісці я памятаю яшчэ адзін рэзанансны кейс, пра які я б таксама хацела паразмаўляць, гэта кейс Анжэлікі Мельнікавай. Я памятаю таксама, як рэагавалі, як была інфармацыя, і пра нібыта яна паехала з палюбоўнікам кудысьці, ўсё. То бок людзі звяртаюць увагу на тое, што можна пакрытыкаваць, што можна максімальна. Што заўважылі вы, калі вывучалі гэты кейс? Я ведаю, што тут прыляціць цяпер не толькі дзяржаўным медыа, а таксама і незалежным. Давайце як ёсць.
Ну, давайте, напэўна, ўсё ж такі з дзяржаўных медыа пачнем. Ну так, для мяне, як для гендернай даследчыцы, гэта быў вельмі цікавы кейс. Глядзіце ж, як прапаганда з ім працавала. Я так разумею, што прапаганда не кіравала гэтай інфармацыі. Вось я сказала, што мы 5 кейсаў даследавалі. Вось 3 кейсы гэта кейсы, якімі прапаганда кіравала. Вось яна мела нейкую, ну не пабаюся гэтага слова, нават стратэгію. Гэта былі яе інфармацыйныя нагоды, і яна іх магла, ну так вось як ёй і трэба, так магла развіваць. А тут яны дзяржаўныя медыі, яны увогуле не каментавалі гэтую тэму, так, перадаючы работу ананімным каналам, вось я памятаю, да? Вось, так. Да, патлумачце. Нават адзінае, што было ў дзяржаўных медыях, гэта выступ Лукашэнкі, і потым таксама яго там некалькі разоў дзяржаўныя медыа, ну як бы у розных варыянтах перагаворвалі. Гэта пра тое, што Мельніка возникла на тэрыторыі Польшы, яна з'яўлялася грамадзянкай Польшы, а Польша нічога не ведае. Вось як бы галоўны месседж был пра словы Лукашэнкі і пра тое, што гаварылі дзяржаўныя медыа, гэта пра тое, што паглядзіце на Польшу, у яе знікла грамадзянка, яны не могуць яе знайсці, што ж гэта за краіна, што ж гэта за дзяржава. Вось зніклая ваша грамадзянка, а вы нічога не можаце. Вось у Беларусі бы такога бы дакладна б не было. Калі б там знікла бы нейкая беларуская грамадзянка, беларуская дзяржава бы адразу бы ўсё бы знайшла бы, патлумачыла і гэтак далей. А менавіта вось персанальны лёс Анжалікі Мельнікавай гэта было толькі ў тэлеграм-каналах. І вось я думаю таму, што перш за ўсё, што сама прапаганда, сам рэжым, ну як бы усё пайшло не па плану, я б сказала бы так, вось, што ўсё пайшло не па плану, і, зразумела, яны не маглі ўжо даць той інфармацыі, якую б яны, ну, на пачатку, напэўна, думалі, што пойдзе вось такім чынам. І што там было? Там было асноўная версія, гэта, канешне, пра тое, што Анжаліка Мельнікава збегла з вот этими грошамі, якія былі, яна, ну, вось на фонд, які потым яна перавяла нібыта на свой асабісты рахунак. І вось паглядзіце, вось праз спікерку каардынацыйнай рады, паглядзіце на ўсю апазіцыю. Вось гэта быў для іх менавіта нагода для таго, каб дэманізаваць, каб дыскрэдытаваць апазіцыю. Што паглядзіце, нават вось такая высокая, ну, асоба на таком, с такой высокой позиции, на самой справе для оппозиции важныя толькі грошы, і вось як толькі там выдался магчымасць, значыць, вось яны гэтыя грошы забіраюць, крадуць і там кудысьці збягаюць. І вось, а вы як бы хацелі, каб такія людзі, значыць, кіравалі краінай, паглядзіце, да чаго б яны б давялі бы краіну, потым там яшчэ шло пра тое, а гэта ж тое самае, як ва Ўкраіне, вось ва Ўкраіне крадуць гэтыя дэмакратычныя ўлады, і вось, значыць, і ў Беларусі вы хочаце, каб таксама было, і вось як добра, што ў Беларусі дыктатура з Александром Лукашэнкам. Вот у нас такога няма. Таму для іх гэта было перш за ўсё вось менавіта нагода, каб дыскрэдытаваць апазіцыю. Ну і тут важна азначыць, што якімі наратывамі таксама я дадам, да, яны карысталіся, гэта карумпаваная апазіцыя, жывучая на падачкі, збеглая, ну вось уже было сказана, так, і там абвінавачванні розныя ў крадзяжах, гэта зразумела гэты момант, да. Яшчэ скажу пра жывучую на падачках. Вось таксама вы ж заўважце, што слова грант наогул стала лаянкавым для прапагандыстаў. Што вось калі там нейкая арганізацыя атрымала грант, ну вось гэта ўсё. Гэта, значыць, гэта ўсё дрэнна, арганізацыя дрэнная, гранты дрэнныя, гэтак далей. Ну гэта ж таксама вось на чорнае, на белае гаварыць чорнае. Но на самой справе ўсе неўрадавыя арганізацыі атрымліваюць гранты ад дзяржаў, ад міжнародных структур, ад бізнесу, бо менавіта так і вырашаюцца важныя сацыяльныя праблемы. Як бы атрымліваць грант, гэта нават не тое, што норма, но гэта пачэсна, гэта значыць, што тое, што робіць твая арганізацыя, гэта важна, значыць, ты робіш гэтую справу добра, прафесійна. То есть, а беларуская прапаганда, яна вось менавіта у яе была адна з функцый, вось
вось паказаць, што гранты гэта наогул дрэнна. Мне тут цікава, мы заўсёды гаварым пра тое, што вось той серыял, які здымаецца ў Беларусі, там у Расіі адстае на некалькі сезонаў, у Расіі ж вельмі папулярныя прэзідэнцкія гранты. І шмат недзяржаўных арганізацый, яны якраз атрымліваюць менавіта прэзідэнцкія гранты. І вось мне цікава, калі ў Расіі ўжо слова, значыць, грант таксама будзе лаянкавым і не будзе ніякіх і прэзідэнцкіх грантаў у тым ліку. І вось менавіта, што, значыць, што гэта былі там грошы, як бы не заробленыя апазіцыі, а гэта менавіта грант, і вось паглядзіце, апазіцыя жыве на падачкі, вось гэта таксама быў адзін з такіх галоўных наратываў. Калі мы абагульнім усе гэтыя наратывы, так і ўвогуле ўсю інфармацыю, якая прасочвалася праз дзяржаўныя там медыа, там ці паблікі, што можна сказаць, вось як яны структурызаваліся, і ці былі, вось, напрыклад, яны кажуць, што там на падачкі, на нейкія там, не ведаю, там забрала яна гэтыя грошы, яшчэ нешта. Ці былі нейкія доказы, ці доказы фейкі, ці нешта такое? Ці гэта просто было напісалі і... Ніякіх доказаў. Вось калі вы ў пачатку пыталі менавіта, як вось ствараецца гэта карціна свету, я адказвала, што без журналісцкіх стандартаў я гэта мела на ўвазе, што ніякіх як бы аргументаў, фактаў, чаму вось вы так пішаце, гэтага нічога няма. Гэта менавіта версіі, і гэтыя версіі выдаюцца за праўду, і як бы ніякімі доказамі, ну, сябе як бы не утруждае прапаганда. Яны просто падаюць карціну свету. Я вось тут думаю, што гэта ж, ну, гэта таксама ж прыкмета сённяшняй медыапрасторы з гэтым папулізмам і з такой чорна-белай карцінай свету. То есть, калі вось, напрыклад, гэта ворагі, значыць, не патрэбны доказы, што яны робяць штосьці дрэннае. Вось яны дрэнныя, і значыць, усё, што яны робяць, гэта дрэнна. І вось, на жаль, ну, зараз у такой медыапрасторы, напэўна. Сумна, спадарня Ірына. Вось я памятаю, што мяне і вы ў тым ліку вучылі іншаму на журфаку. Ну, дзякуй. Ну, мне таксама было вельмі сумна, калі я як бы назірала прыход такога папулізму, і я зараз маю на ўвазе і там зараз медыйную карціну свету ў Злучаных Штатах Амерыкі і гэтак далей. Вось чаму як бы прапаганда, яна эфектыўная? Таму што яна дае вельмі спрошчаную карціну свету. Ёсць нашыя, ёсць ворагі. Нічога як бы рознакаляровага, серага няма, ёсць белыя, чорныя, нашы белыя, усе астатнія чорныя. І мы-то разумеем, што свет іншы, што свет складаны зараз, што там шмат фактараў, якія дзейнічаюць. Ну, як бы і большасць людзей, напэўна, як бы ў іх ёсць і добрае, і дрэннае штосьці, ну, як ва ўсіх, як бы, нармальных людзях. Але вось прапаганда, папулізм, яны гэтага пазбягаюць, яны як бы даюць простыя вырашэнні сложных пытанняў, складаных пытанняў. І, ну, частка аўдыторыі гаворыць: о, дзякуй, у мяне няма часу там разбірацца ў гэтых складанасцях. У мяне там, мне гэта, ну, не ведаю, не цікава. Вось вы мне дайце адказы простыя, раскажыце, хто нашы, хто не нашы, і я буду так дзейнічаць. Вось у мяне яшчэ такое пытанне, лічу, што цікава таксама паразмаўляць, якую ролю ў гэтым распаўсюдзе версій, наконт Мельнікава вяртаемся, так, адыгралі эмоцыі, сенсацыйныя сцэнары ананімных тэлеграм-каналаў, ці можна сказаць, што яны дзейнічалі як такі вірусны рэактар? Так, на самой справе ж, як бы тэлеграм-каналы, эмацыйная інфармацыя, яны ж так і дзейнічаюць. Прапагандысты, яны давалі ў сваіх каналах, альбо там былі, напрыклад, каналы афіляваныя там з сілавымі ведомствамі, і там вядомыя ананімныя тэлеграм-каналы. Яны выказвалі розныя версіі, і як бы вось гэтай версіі з аднаго боку кожная прыцягвала ўвагу, яны забруджвалі інфармацыйную прастору, но там былі розныя версіі. І што значыць, спадарня Мельнікава ведала, што будзе праверка, і таму яна збегла. Потым была процілеглая версія, што на самой справе яе забілі менавіта свае паплечнікі, бо яны не змаглі падзяліць гэтыя грошы. Потым там была трэцяя версія, зразумела, без усялякіх доказаў, без усялякіх аргументаў, але, ну, канешне, гэта тое, што чапляе ўвагу. Мы не ведаем, як там на самой
самой справе, і мы на кожную гэтую версію, ну, мы звяртаем увагу, а гэта нас адцягвае, ну, як бы ад сапраўдных інфанагод і сапраўдных пытанняў, якія тут трэба задаваць. Вось я толькі хацела запытацца, якія вось канкрэтныя наступствы для апазіцыі грамадзянскай супольнасці вы назіралі пасля такой інфармацыйнай апрацоўкі менавіта кейса, так, падаўленне даверу, можа, дэзарганізацыя, што адбывалася? Напэўна, так і ёсць. Вось я яшчэ раз скажу, усё ж такі тут трэба вывучаць гэта асобна. Усё ж такі тое, што я бачу, я ўсё ж такі бачу частку карціны. Вось калі праводзіцца даследаванне, мы заўсёды бачым больш поўную карціну, але, канешне, гэта дыскрэдытацыя апазіцыі была, гэта зразумела, гэта дыскрэдытацыя структур, перш за ўсё палітычных, створаных дэмакратычнымі сіламі. І гэта была, ну, дыскрэдытацыя жанчын, якія займаюцца палітычнай дзейнасцю. Ну, вось, напрыклад, таксама, напэўна, цікава, у большасці прапагандысцкіх каналаў спадарня Мельнікава называлася спікеркай. Вось гаварылі пра спікерку. І вось само гэта слова, сам гэты фемінітыў вось меў такое дакладнае негатыўнае азначэнне у праўладных тэлеграм-каналах. А я думала, што яны проста вывучылі, што ўжо вось так трэба называць, не? Ну, а я зразумела, што гэта не, што вельмі ім не падабаюцца фемінітывы, і вось я думаю, што... яны пачалі раптам імі карыстацца? Так, яны ж... Добра, ну, звярніце ўвагу, напрыклад, у іх, напрыклад, нейкія беларускія словы таксама з'яўляюцца маркерам чагосьці негатыўнага. Вось калі яны пра штосьці пішуць і гавораць... Ну, змагары. Ну, змагары, але усялякія. Ну, вось проста нейтральнае слова, але называюць яго на беларускай мове. Гэта маркер таго, што гэта дрэнна. То есть вось сама гэта беларуская мова, яе выкарыстанне ў прапаганды з'яўляецца маркерам нейкіх негатыўных людзей, негатыўных з'яў і гэтак далей. Але акрамя беларускай мовы менавіта фемінітывы таксама маркер таго, што гэта не сапраўдныя традыцыйныя каштоўнасці, а штосьці такое з гэтага ашумелага калектыўнага захаду. Таму вось я думаю, можа, калі хто з нашых слухачоў, гледачоў таксама лічыць, што фемінітывы гэта дрэнна, можа вось задумацца, чаму, напрыклад, як бы прапагандысты беларускія таксама лічаць, што гэта дрэнна. Можа, тут ад такога супрацьлеглага падысці. Дзякуй. Я не магу не запытацца ўсё роўна. Вы мяне заінтрыгавалі перад эфірам. Давайте пра гэта размаўляць і казаць. Якую памылку зрабілі недзяржаўныя медыа, свабодныя медыа? У вызначэнні кейса Анжэлікі Мельнікавай. Так. Вы ведаеце... Не магу сказаць, што ўсе. Вось мне чаго не хапала, напэўна, менавіта вось такой дыскусіі агульнай, што здарылася ў гэтым выпадку, які ўрокі мы можам як бы з гэтага вырашыць. Вось мне здаецца, што, канешне, беларускія медыа асвятлялі гэтую тэму па-рознаму, і якраз як бы, ну, безумоўна, што вашыя медыа як бы, ну, вельмі аб'ектыўна і вельмі як бы, ну, даволі добра асвятляла гэтую тэму. Былі медыа, да якіх у мяне больш як бы крытыкі, безумоўна. Ну, мне, напрыклад, вельмі не падабалася, што зусім не было суб'ектнасці Анжэлікі Мельнікавай і была вельмі моцная у некаторых незалежных медыа. Вось гэта лінія пра тое, што гэта ўсё за каханне, што для жанчыны, што спадарыня Мельнікава гэта не спікерка ў той час каардынацыйнай рады, а перш за ўсё самотная жанчына, і вось галоўнае, што было для яе, гэта знайсці мужчыну, і менавіта вось праз гэта было галоўным у яе жыцці, і для гэтага яе альбо падманулі, альбо она здрадзіла, але вось менавіта таму, і вось гэты імідж Міледзі, ну, шчыра кажучы, як бы, ну, зразумела, гэта не так павінна было асвятляцца. І вось цікава, якраз у праўладных каналах вось гэтай лініі, звязанай з каханнем, амаль не было. Вот там гэтага не было, там было дакладна грошы. Што, і вось калі, значыць, быў такой эфемізм, такое азначэнне Мельнікавай у недзяржаўных беларускіх медыа ўчасткі як Міледзі, то там была мадам Брошкіна.
там вось прыклеіўся менавіта вось гэты эпітет мадам Брошкінай. Гэта значыць такой жанчыны, якая сабе на уме, якая як бы думае перш за ўсё пра сваю выгаду, і вось як бы дзеля гэтай выгады яна будзе працаваць, і там ніякіх маральных там нейкіх бар'ераў, маральных каштоўнасцей, гэта ёй не важна. Вось яна такая хутчэй мадам Брошкіна. І гэта, канешне, зусім не эмпатычна, не гуманістычна, не зразумела, чаму на самой справе жанчына, якая зарэкамендавала сябе з такой з пазітыўнага боку, вось атрымала такую, зразумела, чаму атрымала такую крытыку ад дзяржаўных медыа, але хацелася б, каб атрымала больш нават не падтрымкі і эмпатыі, а больш аб'ектыўнасці і прафесіяналізму ад менавіта недзяржаўных медыа. Дзякуй вялікі за гэты аналіз. Я думаю, нам усім трэба рабіць высновы. Усе памыляюцца, але над памылкамі можна працаваць. Я нагадаю вам, сябры, што сёння мы гаворым пра даследаванне Беларускага цэнтра стратэгічных камунікацый, пра тое, як у 2025 годзе працавала дзяржаўная прапаганда Беларусі. Тэм у нас вельмі шмат, мы сёння ўсіх іх праанансавалі, і паколькі час наш ужо скончыўся, вельмі незаўважна, я прапаную перанесці гэтую тэму, яшчэ паразмаўляць, працягнуць гэтую тэму на наступным тыдні. Я запрашаю спадарную Ірыну да нас у студыю. Вось, каб не комкаць усё апошнія хвіліны, я думаю, што мы падрабязней пагаворым пра гэта пазней, і будзе вельмі цікава. Заставайцеся з намі. З вами працавала Марыя Вайтовіч. Дзякуй.